Привитание, вы глядите канал Свобода Премиум, с вами Дмитрий Гурневич у Празе, а на сувязі з Вільні со мною сузанцавальнік Фонду солідарності Байсол Андрей Стрижак. Привитание, Андрей. Вітаю. Давайте поговорим про заканчэнне, так разумею, спробу про дыялог, бо інакш немагчыма разумець вось той народны ультыматум, который весела Светлана Ціхановская. Гэта азначае, бадай тое, што усе просьбы про перамовы ўжо спыненыя, так? Ну, по вялікім рахунку я могу каментаваць толькі тое, што робіць фонд солідарнасці Байсол. Пытанні да таго, што выходзіць ад штаба Ціхановскай, это самой Светланы лепш задаваць ёй. І таму я могу расказаць пра то, як у гэтым кантэксце працуе фонд солідарнасці. Ведаеце, што вы былі разам, на тым здымку вы былі ўсе разам, і там і Цапкалы, і вы таксама. Ну так, ёсць такая ситуация, але все-таки я хотел бы засяродзіцца на тым, што реально робіць фонд солідарнасці ва ўсёй гэтай сітуацыі. Зараз вось літаральна сёння раніцай быў запушчаны спецыяльны сайт, які створаны для таго, каб дапамагаць страйкуючым. Мы яго зрабілі разам з ініцыятывай «Честные люди». Вось, і на ім ёсць доступ таксама да спецыяльных двух ботаў. Адзін бот, які зроблены на базе Телеграма, другі на базе Вайбера. І праз гэты бот можна выйсці на сувязь і знайсці паплечнікаў, якія таксама, як і ты, хочуць страйкаваць. Там 5 простых крокаў на гэтым сайце апісаны, які можна паглядзець па спасылцы, якую вы зараз бачыце на экране, і там можна будзе перайсці, паглядзець, якім чынам страйкаваць правільна. Ёсць падборка дакументаў, і самае галоўнае, што робіць фонд солідарнасці, гэта тое, што мы забяспечваем стачкамі усім неабходным. Это значыць, што людзі могуць разлічваць і будуць атрымліваць дапамогу, калі яны губляюць альбо грошы як прэміі, альбо будуць звольненыя з працы за сваю палітычную актыўнасць. Асобна трэба падкрэсліць, што сем'і тых працоўных, якія трапілі пад рэпрэсіі, будуць забяспечаны прадуктоўнымі наборамі. Для гэтага у нас ёсць спецыяльная асобная ініцыятыва, створаная беларусамі Флорыды, I Need Help Buy. Вось, Філіп Гаўрышаў такі ёсць беларус дыяспары, і яны актыўна працуюць з гэтым пытаннем. Так што, ў прынцыпе, той, хто хоча страйкаваць, можа страйкаваць абсалютна спакойна і ведаць пра тое, што ягоная сям'я і ён сам будзе забяспечаны дапамогай. Ну, гэта, відаць, аднаразовая дапамога, так, которая выплачваецца, напрыклад, пасля факту звальнення. То бок нельга казаць пра тое, што гэта доўгатэрміновая дапамога, на якую могуць разлічваць ахвяры, скажем, пераследу патэнцыйна. Калі казаць пра тое, якім чынам падтрымліваецца стачкамі, нам часта і, в прынцыпе, асабіста прэм'ер-міністр Роман Галоўченко і прэс-сакратар МВД Ольга Чамаданова, яны нам закідвалі, што гэта такое міжнароднае фінансаванне, куклаводства гэтых усіх стачак. Гэта абсалютна не так. Гэта фактычна кампенсацыя эканамічных рэпрэсій, людзям, якія прымяняюцца да людзей, якія маюць іншую думку. Бо тыя стачкі, якія адбываюцца і будуць адбывацца, яны звязаны не з эканамічнымі патрабаваннямі, а выключна з палітычнымі патрабаваннямі. А палітычная стачка, яна ніяк не нарміравана ў беларускім заканадаўстве, таму мы адсылаемся да міжнароднага заканадаўства, да канвенцыі МОД, да міжнароднага пакта о грамадзянскіх палітычных правах, якія забяспечваюць права чалавека на свабоду высказвання меркавання, на свабоду мірных збораў і асацыяцый. І таму вось такой логікі мы і працуем. Так што гэта кампенсацыя, яна для людзей Беларусі, ад беларусаў дыяспары, ад беларусаў унутры Беларусі, якія хочуць падтрымліваць гэтых працоўных. І калі казаць пра трываласць гэтай дапамогі, то, напрыклад, калі мы працуем са стачкамі, то гэта не аднаразовая выплата. Гэта выплаты ўвесь час, пакуль ідзе гэтая стачка. Людзям кампенсуюцца гэтыя страты. У выпадку, калі чалавек быў звольнены, то мы тут таксама прывязваемся да беларускага заканадаўства, лічым гэтае звальненне незаконным, і па беларускім законе чалавек, якога звольнілі незаконна, павінны атрымаць 3 сярэднемесячныя заробкі кампенсацыі. Так яно у нас і ёсць. Гэта 3 разы по 500 евро, 1500 евро. Андрей, скажите, ласка, вот вы раньше опубликовали у себя на Фейсбуку гэта хутчэй такія карцінкі з ініцыятывы «Честные люди», і там ужо лічбы першыя названыя, там 1327 завачан ужо, я так разумею, далучыліся нейкім сэнсе да страйку, ці ў сэнсе свае намеры абвесцілі, і гэта 77 прадпрыемстваў. Гэта, скажем, людзі, которые, адразу пасля абвяшчэння гэтай ініцыятывы, скажем, народны ультыматум далучыліся, ці гэта тыя людзі, з которымі вы так працавалі ўжо? Мне цікава, наколькі дынаміка вялікая проста. Ну вось глядзіце, я зараз абнавіў гэты сайт, я бачу, што там роўна 2000 ўжо чалавек далучыліся да ідэй страйку.
Я бачу, што тэмпы даволі высокія, і прадпрыемствы ёсць не толькі ў буйных гарадах, ёсць нават там і ў Оршы, і ў Глубокім, і ў Пінску бачу так сама заявкі на тое, што людзі гатовыя страйкаваць. Безумоўна, тут складана выдзеліць, хто з іх прыйшоў пасля аб'явы, а хто прыйшоў, хто ўжо быў нашымі паплечнікамі, нашымі староннікамі. Але агульная дынаміка такая. Плюс яшчэ трэба разумець, што гэта ж не будзе ахоп абсалютна ўсіх працоўных, якія хочуць удзельнічаць у гэтым страйку. Тут засталося насамрэч 10 дзён, паглядзім, як гэта ўсё будзе выглядаць. Мы гатовыя да развіцця падзеяў, як пазітыўных, так і негатыўных. Так што ў любым выпадку, як я кажу, працуем далей, працы ў нас яшчэ шмат, і людзям трэба аказваць дапамогу, таму фонд у любым выпадку будзе працягваць сваю працу да тых часоў, пакуль у нас будуць грошы на дапамогу людзям. До рэчы, хацеў спытацца пра тое, наколькі хопіць грошай. У сэнсе ад пачатку збору гэтых грошай рознымі ініцыятывамі, але вы як бы іх акумулюеце ўсе, наколькі там дынаміка, скажем, адрозніваецца ад пачатку? Я разумею, што ў жніўні ўсё ж такі там былі велізарныя сумы, усе, ў прынцыпе, гэтыя сумы, которые мы называем, там 2 мільёны, яны, бадай, былі все-таки раней уплачаныя. Я з'яўляюся заснавальнікам і кампаніі BuyHelp, і фонду BuySol, таму калі лічыць агульную лічбу грошай, якія былі сабраны на дапамогу беларусам, яны складаюць каля 6 мільёнаў долараў. Гэта толькі гэтымі двумя асноўнымі ініцыятывамі. І калі казаць пра выплаты, то дзесьці каля ўжо 1 600 000 долараў мы выплацілі. Гэта больш за, не больш, гэта троху менш за 2000 чалавек. І гэтая статыстыка абнаўляецца ў BuySol 2 разы на тыдзень, яе можна глядзець на нашых афіцыйных старонках, у BuyHelp 1 раз на тыдзень таксама на афіцыйнай старонцы гэта ўсё можна глядзець. Так што пытанне тут такое, улада працягвае націск, працягваюць з'яўляцца і параненыя, штрафаваныя, арыштаваныя, і звольненыя, і людзі, якія хочуць па сваіх уласных прычынах сысці з працы, бо не згодныя з палітыкай улады. Стачкамі таксама патрабуюць падтрымкі, таму гэтая праца трывае, і паглядзім, наколькі яшчэ ў нас застанецца гэтых рэсурсаў. Дынаміка, канешне, не такая, як у жніўні, калі ў нас там былі дні, калі мы за дзень паднімалі 1 мільён долараў. І гэта была абсалютна шалёная дынаміка. Але зараз такая больш планамерная праца па раздачы гэтых грошай, бо для нас вельмі галоўная такая мэта гэта зрабіць так, каб у нас быў 0 на балансе, і каб гэтыя грошы цалкам сышлі да людзей. І мы ўсё для гэтага робім. Зараз выйшлі прыблізна на 300 000 долараў па 2 фондах кампенсацый за тыдзень. І гэта даволі добрыя тэмпы. Пакуль мы з вами размаўляем, кожную хвіліну мы трацім дзесьці каля, зараз не падлічу, за 10 хвілін, карацей, каля 280 долараў у нас сыходзіць кожную секунду па 40 еўрацэнтаў. Так што увесь гэты час гэтыя выплаты ідуць, не гледзячы на тое, што беларуская ўлада робіць усё для таго, каб людзі не маглі трымаць гэтую дапамогу. Яны спрабуюць перахопліваць, адсочваць. Вы бачылі, што да крыптавалютных біржаў звяртаюцца нават з просьбай выдаць нейкую інфармацыю. Гэта прыводзіць толькі да таго, што крыптавалютная біржа Kuna.io, напрыклад, нават адкрыла асобны збор для беларусаў, якія змагаюцца за сваю волю, і зрабіла такі вельмі прикольны публічны адказ на запыт ад ДФР КГК Беларусі. Скажите, ласка, калі шчыра, тыя пагрозы, ці як называць інакш, спробы пераследу з боку ўлады, вы все-таки іх адчуваеце, ці гэта хутчэй для вас замежжа такі камарыны укус? Наша сістэма выплат, яна пабудаваная такім чынам, што калі ўлада захоча яе перасекчы, проста перарубіць, то гэта трэба сабе не той, што ў ногу выстраіць, гэта трэба сабе рукі і ногі паадрызаць, бо гэта пытанне функцыянавання ўсёй сістэмы віза і MasterCard у Беларусі. Канешне, гэта можна ўсё адным рубільнікам абрубіць і перайсці назад на наяўны разлік і безнаяўны разлік, як у Савецкім Саюзе было, не па картах. Ёсць, канешне, сістэма Белкарт, але яна не выцягне нацыянальную плацежную сістэму ўнутры Беларусі. Так што яны вымушаныя глядзець на гэта ўсё, нічога з гэтым не могуць зрабіць. Гэта нас вельмі цешыць, што мы знайшлі менавіта такі варыянт працы з гэтымі плацежамі, і гэта дае такі моцны аптымізм, бо Беларусь спачатку стала першай краінай у свеце па выкарыстанні VPN, дзякуючы таму, што наша ўлада пачала робіць сайты і розныя месенджеры, якія людзі выкарыстоўвалі в якасці асноўных
асноўнага канала камунікацыі. Я думаю, што зараз все можа стацца такім чынам, што Беларусь будзе яшчэ і першай краінай па выкарыстанні крыптавалют у свеце, бо зараз фармуецца рэальна паралельна нейкая Беларусь, якая не хоча жыць у Беларусі лукашэнкаўскай, нават не гледзячы на тое, што той заяўляе, што ён прэзідэнт. Вот на першае пытанне вы не захацелі адказаць, я такім чынам перафармулюю, спаслаўшыся на вашы словы ў Фейсбуку, вы пісалі пра тое, што фактычна страйкі гэта адзіны ўжо эфектыўны спосаб змяніць сітуацыю. Чаму? Ну, для мяне, на мой погляд і на погляд маіх калег, як мы бачылі, улада вельмі моцна нервуецца, калі пачынаюцца страйкі, бо страйкі гэта спыненне эканомікі. А спыненне эканомікі для Беларусі, дакладней для беларускай улады, гэта вельмі вялікая пагроза. Праз тое, што мы бачылі, як за жнівень было проста спалена $1,5 мільярда, і гэта велізарная сума, калі глядзець на тое, якія ў нас золатавалютныя рэзервы. І ясна, што калі Лукашенко будзе паліць такімі тэмпамі гэтыя грошы, калі людзі будуць вынімаць грошы з сістэмы, як мы бачылі, быў вельмі вялікі адток зараз укладаў, недавно была апублікаваная новая статыстыка, то гэта значыць, што ўсё менш грошай у Лукашенко на тое, каб ягоная ўлада функцыянавала так, як ён хоча, і ўсё больш людзі могуць настойваць на тым, што ўсё гэта павінна функцыянаваць троху ў інны спосаб. І гэта такі вельмі моцны рычаг уціску на ўладу, бо так ці інакш усё роўна. Стратэгія застаецца, як яна была. Спачатку ціск, потым перамовы, потым выбары. Іншага у нас, в прынцыпе, няма. Ну, толькі можа самалёт у Ростов, але гэта такое непрагназавальная гісторыя. Так што паглядзім. У любым выпадку эканоміка вырашае палітыку. Як будзе пачуваць сябе эканоміка краіны, такой і будзе палітыка. Калі будзе недахоп падаткаў, калі будзе недахоп і велізарны дэфіцыт бюджэта, то Лукашенко вымушаны будзе размаўляць з тымі людзьмі, якія могуць паўплываць на гэта. Ну, тады, а што вы скажаце вашым апанентам, я маю на ўвазе цяпер фактычную ўладу Беларусі, которая кажа пра тое, што сваімі намерамі, ці то страйкаў, ці ўвогуле ўплыву на эканоміку, вы па вялікім рахунку развальваеце гэтую эканоміку, знішчаеце яе, і, адпаведна, людзі, которые там працуюць, мільёны беларусаў, там, мільёны сем'яў беларускіх, не будуць мець увогуле за што пражыць. Гэта перакладванне віны з гвалтаўніка на ахвяру. Не грамадская супольнасць, не кандыдаты ў прэзідэнты, не палітычныя актывісты, не грамадскія актывісты пачалі гэтую вайну, умоўна кажучы. Гэта менавіта беларуская ўлада давела да таго, што людзі не маюць больш іншых магчымасцяў, каб давесці свае думкі, каб адстаяць свае правы. У нармальнай дзяржаве гэтае пытанне вырашаецца электаральна. На кожных выбарах змяняецца ўлада, і людзі могуць давесці свае думкі, могуць давесці свае прынцыпы, прыярытэты і пераўтварыць іх у жыццё. Тут што атрымалася, што нам спачатку забаранілі выбіраць, потым забаранілі справядлівыя суды, выбудавалі такую сістэму, якой чалавек нічога не значыць. Выбудавалі сістэму, у якой кожны чалавек ўвесь час пад прэсам і фрустраваны і цалкам залежыць ад улады. Таму не трэба здзіўляцца таму, што чалавек пачынае рабіць такі адпор. І казаць пра тое, што гэта дэманстранты вінны ў тым, што няма чым плаціць заробкі, не трэба было даводзіць да такой сітуацыі, каб цэлая краіна на працягу 2 месяцаў не магла прыйсці ў нармальны стан. Гэта толькі віна ўлады і выключна. І яшчэ одно пытанне, магчыма, апошняе. Скажыце, ласка, ну гэта вось аб'яўленне народнага ультыматуму і, в прынцыпе, страйкі, про які зараз вы казалі, гэта все-таки, як бы там не было, радыкалізацыя пратэстаў, тое, што па вялікім рахунку не ўдалося ў пачатку жніўня, калі гэтыя страйкі толькі ўзнікалі. Гэта радыкалізацыя пацягне за сабою таксама, адпаведна, радыкальны адказ улады. У прынцыпе, за гэта я ўжо бачыў учора, некаторыя крытыкавалі, напрыклад, Светлану Ціхановскую, у тым ліку, ну, вас, як удзельніка, скажем, больш шырокая каманда яе. Што вы ім на гэта адказалі? Што у нейкім сэнсе гэта, ну, не то, што падстаўленне людзей, але гэта ўсё ж такі ўжо пераход ад мірных пратэстаў кудысьці ў бок. Калі уважліва чытаць тэкст самого ультыматума, які быў агучаны Светланай Ціхановскай, то там некалькі разоў у тэксце ідзе гаворка пра тое, што гэта мірны пратэст, што гэта працяг мірнага пратэсту. Але тут трэба таксама разумець, што акрамя ўплыва Светланы Ціхановскай, уплывы, як вы сказалі, ёсць яшчэ і аб'ектыўныя фактары. Хто радыкалізуе зараз пратэст? Ці той чалавек, які піша пра тое, што мы будзем пасільваць мірны націск, альбо той, хто збівае хлопца, які дарыў жанчынам кветкі на маніфестацыях. Прычым збівае настолькі моцна, настолькі жорстка,
што чалавек на відэазапісе просто не кантралюе сабе, калі выходзіць з гэтага пастарунка. І што пасля гэтага робіць МУС? Ён кажа, што не пацверджаныя факты ягонага збіцця. Ці мірны маніфестант тут накаляе сітуацыю, ці мусаўцы, якія пачынаюць страляць хлопцу ўдагонку, які бежыць па начной вуліцы. І гэтыя кадры мы ўсе бачым. І вайна на нашых власных вуліцах. Нема зброі ў маніфестантаў, зброя ёсць. І яшчэ раз падкрэсліваю, што ўлада несе поўную адказнасць за тую радыкалізацыю, якая можа адбыцца. Бо людзі таксама ўсё гэта бачаць, людзі адчуваюць гэты пастаянны гвалт, пастаянную няпэўнасць у сваім заўтрашнім дні. Вось у тым самым Фейсбуку не толькі можна прачытаць, што людзі баяцца выходзіць у краму, не ведаюць, яны вернуцца потым адтуль, бо паўсюль ёсць гэтыя людзі ў горным, якія могуць як окупацыя краіны людзьмі, якія зараз па-за законам, якія могуць і разбіць вітрыну, і разбіць табе твар, затраць цябе на няпэўны абсалютна час. І я не ведаю, як гэта яшчэ можна назваць станам. Дзякуй вялікі, Андрэй. Я нагадаю тым, хто нас глядзеў, што на сувязі са мной з Вільні быў Андрэй Стрыжак, суузнавальнік фонду салідарнасці BuySol. А з Прагі для вас працаваў я, Дмітрий Гурневич. Вы глядзелі канал Свобода Преміум. Подписывайтеся на нас, на наши сацыяльныя сеткі, у тым ліку Telegram, на наши люстэркавыя сайты заходзьце. Заставайцеся са свабодай. Дзякуй, Андрэй.